Дорогие салезіяне, Дорогие салезіяне, Сім'я. Хочу повіншувати зараз вас зі святом. І цудовно зараз стоїть менавіта тут, у базіліці Санкт-Хори. І сказати кілька слов з нагоди стагоддя присутності Салезіянської сім'ї в Білорусі. Віншуємо Салезіянську сім'ю з нагоди стагоддя присутності Салезіян в Білорусі. хочу від усього серця повіншувати вас з нагоди стагоддя присутності на території сучасної Білорусі. жадаю павіншаваць вас з юбілеем стагоддзя прысутнасці на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Віншую вас, дорогие салезіянцы, з вашим святом стагоддя. Хочу сказати дякую менавіта за уважливе відкрите серце, за радість, за вашу радість, любов, служіння. Жадаю выказаць вам вялікі дзякуй за тую радасць, якой вы дзеліцеся з намі. Хочется, прежде всего, подякувати вам за то, что вы с любовью и отданностью служите молодым. Дякуємо вам за відкрите серце, любов і радість. Калісьці, калі мае бацькі прыводзілі мяне ў араторый, я адчуваў і адчуваю тую сапраўдную любоў, тую радасць і той запал веры, якім вы дзеліцеся з намі маладымі людзьмі. Дзякую вам за тое, што вы знаходзіцеся сярод нас. Я калісьці, Дон Боско знаходзіўся сярод такіх маладых людзей у Турыне. Жадаем вам возрастать в любови святого ксяндза Боска. Жадаем сапраўднай Божьей радости, опеки Марии и Иисуса Христа. Пожадать бути завсёды прагнення бути у серці Єсуса. Вчитися любити, вчитися по-справжньому любити і вчити этому кожного молодого чоловіка і того, хто молодий душою і серцем. Это вельми великая дата, юбилей, нехай Бог вас благословляє, как под опекой Матери Божьей спомоги християнам вы могли еще больше плённо богослужить и выполнить на земле Его вечный замысел. Служение молоді и всем людям, которые до вас будут посланы. Дякуючи вам, многі молоді люди мають сяброў, надію і можуть шукати у гэтым свеце свой шлях до Бога. Тому хочу пожадать вам, каб вы развивали харызму ксяндза Боска тут на Беларусі і надалей. А так само даверили усе свае цяжкасці, клопаты і радасці Марыі. Няхай Марыя ўспамога хрысціянаў дапамагае вам у цяжкасцях і розных справах, якія вы арганізоўваеце. А Дон Боско дапамагае яшчэ больш любіць маладых людзей. З моладзю для моладзі. З моладдзю для моладзі. З моладдю для молоді!